Ля падножжа помніка савецкім воінам і партызанам у Астраўцы ўстаноўлены мемарыяльныя пліты з імёнамі нашых землякоў, якія ваявалі і загінулі на фронтах у гады Вялікай Айчыннай вайны. Работы па ўзвядзенню помніка пачаліся 20 чэрвеня 1974 года, калі насыпалі курган, на якім стаіць помнік. Сюды прывезлі зямлю з Брэсцкай крэпасці, з Хатыні, Волгаграда, беларускага кургана Славы, з Корсуні, кургана Швянчанскага района. Урачыстае адкрыццё помніка адбылося 9 мая 1975 года, у 30-ю гадавіну Вялікай перамогі. Першапачаткова гэты манумент меў назву «Помнік воінам-вызвалітелям» і ўстанавілі яго ў гонар тых, хто змагаўся на тэрыторыі нашага района, змагаўся з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Мемарыяльныя пліты ля помніка былі ўстаноўлены не адразу, а пасля атрымання звестак на пліты сталі дабаўляць імёны з нашых землякоў, якія ваявалі ў іншых краінах, каб увекавечыць іх памяць. Мемарыяльныя пліты аднаўлялі два разы, апошні ў 2019 годзе. Магчыма, у многіх тых, чыё імя выбіта тут, не засталося родных, але памяць пра гэтых людзей, пра іх подзвіг жыве на радзіме.